Добрый день, поважаныя дети, поважаныя бацькі. Сегодня мы с вами пишем диктант для 9 класса по белорусской мове «Хатні вуж». Запишите, калі ласка, посередине назву диктанта «Хатні вуж». Хатні вуж. А зараз уважліва слухаем диктант. Вясковыя жыхары лічаць, што пражыванне вужа пад падлогай ці пад печчу прыносіць у хату багацце і шчасце. Забіць такога вужа вялікі грэх, які нельга замаліць. У вёсках можна пачуць цікавыя гісторыі пра вужоў, што жылі ў хатах ці ў гумнах, зрэдку ў хлявах. Часам хатнія вужы падпаўзалі да стала, за якім абедалі людзі. Тады ім, як паўнапраўным членам сям'і, налівалі малака ў сподак, пастаўлены на падлозе. Расказваюць, што аднойчы сяляне вырашылі праверыць, як будзе паводзіць сябе хатні вуж, калі схаваць яго вужанят. Паклалі іх у шапку і вынеслі з хаты. Занепакоены стары вуж, слізгануўшы ў падпечак, неўзабаве з'явіўся зноў, падпоўз да гладыша і ўпусціў туды свой яд. Тым часам людзі прынеслі вужанят і высапалі іх ля парога. Тады стары вуж вярнуўся да гладыша, абкруціўся колцам вакол яго і перакуліў на падлогу. Усё малако, атручанае вужам, выцекла з перакуленай пасудзіны. Перед написанием диктанта я бы хотела вам рассказать про значение двух слов. У диктанте есть сказ, где вужу наливали молока у сподак. Сподак на русскую мову перекладается як блюдце. Гладыш. У родным склоне няма гладыша. Гэта назоўнік мужчынскага роду. Гэта збан без ручкі. Гладыш з малаком. Спадзяюся, гэтае слово вы запомніце і ў дыктанце напішаце правільна. А зараз, паважаныя дзеці, слухаем першы склас і пачынаем яго запісваць з чырвонага радочка. Вясковыя жыхары лічаць, што пражыванне вужа пад падлогай ці пад печчу прыносіць у хату багацце і шчасце. Чырвоны радок. Вясковыя жыхары лічаць. Вясковыя жыхары лічаць. Вясковыя жыхары лічаць, што пражыванне вужа пад падлогай ці пад печчу прыносіць у хату багацце і шчасце. Прыносіць у хату багацце і шчасце. Проверяем сказ.
Вясковыя жыхары лічаць, што пражыванне вужа пад падлогай ці пад печчу прыносіць у хату багацце і шчасце. Забіць такога вужа – вялікі грэх, які нельга замаліць. Забіць такога вужа – вялікі грэх. Забіць такога вужа – вялікі грэх, які нельга замаліць. Замаліць. Праверяем сказ. Забіць такога вужа – вялікі грэх, які нельга замаліць. Чырвоны радок. У вёсках можна пачуць цікавыя гісторыі пра вужоў, што жылі ў хатах ці гумнах, зрэдку у хлявах. Чырвоны радок. У вёсках можна пачуць цікавыя гісторыі. Цікавыя гісторыі пра вужоў, што жылі ў хатах ці гумнах. Што жылі ў хатах ці гумнах. Зрэдку у хлявах. Зрэдку у хлявах. Праверяем сказ. У вёсках можна пачуць цікавыя гісторыі пра вужоў, што жылі ў хатах ці гумнах. Зрэдку у хлявах. Часам хатнія вужы падпаўзалі да стала, за якім абедалі людзі. Часам хатнія вужы падпаўзалі да стала. Падпаўзалі да стала. За якім абедалі людзі. Часам хатнія вужы падпаўзалі да стала, за якім абедалі людзі. Тады ім, як паўнапраўным членам сям'і, налівалі малака ў сподак, пастаўлены на падлозе. Тады ім, як паўнапраўным членам сям'і, налівалі малака ў сподак. Налівалі малака ў сподак.
поставлены на подлозе. Правяраем сказ. Тады ім, як паўнапраўным членам сям'і, налівалі малака ў сподак, пастаўлены на падлозе. Чырвоны радок. Расказваюць, што аднойчы сяляне вырашылі праверыць, як будзе паводзіць сябе хатні вуж, калі схаваць яго вужанят. Чырвоны радок. Расказваюць, што аднойчы сяляне вырашылі праверыць як будзе паводзіць сябе хатні вуж, калі схаваць яго вужанят. Калі схаваць яго вужанят. Правяраем сказ. Расказваюць, што аднойчы сяляне вырашылі праверыць, як будзе паводзіць сябе хатні вуж, калі схаваць яго вужанят. Паклалі іх у шапку і вынеслі з хаты. Паклалі іх у шапку. Паклалі іх у шапку і вынеслі з хаты. Паклалі іх у шапку і вынеслі з хаты. Занепакоены стары вуж, слізгануўшы ў падпечак, неўзабаве з'явіўся зноў, падпоўз да гладыша і ўпусціў туды свой яд. Занепакоены стары вуж слізгануўшы ў падпечак, слізгануўшы у падпечак, слізгануўшы у падпечак, неўзабаве з'явіўся зноў. Неўзабаве з'явіўся зноў. Падпоўз да гладыша. І ўпусціў туды свой яд. І ўпусціў туды свой яд.
Правяраем сказ. Занепакоены стары вуж, слізгануўшы ў падпечак, неўзабаве з'явіўся зноў, падполз да гладыша і ўпусціў туды свой яд. Чырвоны радок. Тым часам людзі прынеслі вужанят і высыпалі іх ля парога. Чырвоны радок. Тым часам людзі прынеслі вужанят Людзі прынеслі вужанят і высыпалі іх ля парога. І высыпалі іх ля парога. Тым часам людзі прынеслі вужанят і высыпалі іх ля парога. Тады стары вуж вярнуўся да гладыша, абкруціўся колцам вакол яго і перакуліў на падлогу. Тады стары вуж вярнуўся да гладыша. Тады стары вуж вярнуўся да гладыша. Вярнуўся да гладыша. Абкруціўся колцам вакол яго. Абкруціўся колцам. Абкруціўся колцам вакол яго. І перакуліў на падлогу. І перакуліў на падлогу. І перакуліў на падлогу. Правяраем сказ. Тады стары вуж вярнуўся да гладыша, абкруціўся колцам вакруг яго і перакуліў на падлогу. Апошні сказ. Усё малако, атручанае вужом, выцекла з перакуленай пасудзіны. Усё малако, атручанае вужом, атручанае вужом, выцекла з перакуленай пасудзіны. Выцекла з перакуленай пасудзіны. Усё малако, атручанае вужом, выцекла з перакуленай пасудзіны. Правяраем увесь дыктант. Хатні вуж. Вясковыя жыхары лічаць, што пражыванне вужа пад падлогай ці пад печчу прыносіць у хату багацце і шчасце. Забіць такога вужа – вялікі грэх, які нельга замаліць. У вёсках можна пачуць цікавыя гісторыі пра вужоў, што жылі ў хатах ці гумнах, зрэдку у хлявах. Часам хатнія вужы падпаўзалі да стала, за якім абедалі людзі. Тады ім, як паўнапраўным членам сям'і,
наливали молока ў сподак, пастаўлены на падлозе. Расказваюць, што аднойчы сяляне вырашылі праверыць, як будзе паводзіць сябе хатні вуж, калі схаваць яго вужанят. Паклалі іх у шапку і вынеслі з хаты. Занепакоены стары вуж, слізгануўшы ў падпечак, неўзабаве з'явіўся зноў, падпоўз да гладыша і ўпусціў туды свой яд. Тым часам людзі прынеслі вужанят і высыпалі іх ля парога. Тады стары вуж вярнуўся да гладыша, абкруціўся колцам вакол яго і перакуліў на падлогу. Усё малако, атручанае вужом, выцекла з перакуленай пасудзіны. Спадзяюся, дыктант вы напісалі добра. Зараз на экране з'явіцца тэкст для таго, каб вы змаглі праверыць правільнасць яго напісання. Правяраем не толькі арфаграфію, але і пунктуацыю. Паважаныя дзеці, спадзяюся, дыктант вы напісалі добра і паспяхова яго праверылі. Дзякуй вам за ўвагу, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал.